Вітаем вас! На канале Белсат новая сустрэча з моўнікам, праграмаю пра мову і пра тое, як мы ёю карыстаемся. У студыі Вольга Іскрык. Сёння мы даведаемся, што носіць жанчына ў сваёй торбачцы, а дакладней, як гэта правільна называецца па-беларуску. Гэта торбачка. У ёй рыдыкюль. Гэта грэбень. Тонавы крэм. Насоўка. Папяровыя насоўкі ці сурвэткі. Туш для веек, чорны. Аловак для павекаў, таксама чорны. Аловак для павекаў. Памада. Пудраніца. Люстэрка. Пензлік. Пензлік. Парфума. Парфума. Глядзім далей. Нататнік. Асадка. Асадка. Нататнік. Партманет. Ці партманетка. А ў ім чытацкі білет, пластыкавыя карткі, праезны на транспарт. Хто не мае праезнага, карыстаецца квітком на транспарт. Ну і таксама папяровыя грошы. Калі вы назбіралі медных ці іншых манетаў, то у вас у торбачцы будзе кошаль ці гаманец. Мабільны тэлефон. Візітоўніца, а ў ёй візітоўкі. Футарал для акуляраў. Хустачка. Праціраць акуляры. Ці ўсё. Звычайна ў жаночай торбачцы ёсць схованка, а ў ёй цукерка, жуйка, жуйка. Вось што носіць жанчына ў сваёй торбачцы. У некаторых нашых гледачоў можа ўзнік сумнеў, ці абгрунтавана мы ўжылі слова торбачка. Ці ёсць іншыя словы, каб называць гэтую рэч? Пытанне я адрасую лінгвісту-эксперту моўніка Змітру Саўку. Вітаю вас. Добры дзень. У беларускай мове сапраўды ёсць немала словаў, якія абазначаюць торбу. Скажам, тая ж сума, скажам, хатуль, кайстра, табола. Кожная, правда, з гэтых словаў вельмі канкрэтная, абазначае канкрэтную рэч. Напрыклад, кайстра. Звычайна кайстра – гэта большая торба. Яна служыць для трошкі іншых мэтаў. Яе можна пакласці, ну, скажам, сучаснаму чалавеку кніжкі. Калі мы гаворым пра хатуль, гэта, відаць, гістарычнае ўжо слова, бо хатулі збіралі нашыя продкі, ну, ідучы, скажем, на рынок, ці у далейшую дарогу бралі хатулёк з ежаю, з нейкімі іншымі прыладамі, прыпасамі. Калі мы сягнем яшчэ ў далейшую даўніну, это ў старабеларускую мову, у часы Вялікага княства Літоўскага, то тады выкарыстоўваліся таболы. Таболы – гэта па-расейску перакідная сумка, в'юк.
Дарэчы, вот падказка тым, хто часам выкарыстоўвае нехарактэрнае для нашай мовы слова «нав'ючыць» і «уюк», «науючыць». Такія словы можна сустрэць у беларускіх слоўніках, на жаль. Дык вось, вяртаючыся, гэта называецца табола, або в множным ліку таболы. Торбы для таго, каб перавозіць штосьці на кані. Ніводнае з гэтых словаў для нашага прадмету, пра які сёння вы расказвалі нам, вядома, адпавядаць не можа. Што да слова «торба», яно вельмі універсальнае. Калі мы вядзем гутарку пра менавіта гэтую форму «торба», непамяншальную, то мы маем на ўвазе нейкі большы прадмет, у якім сапраўды некалі старцы або жабракі насілі нажабраваныя. Але гэта не адзінае значэнне слова. Гэта слово выкарыстоўвалася для самых розных патрэбаў. І калі сёння у сённяшнім грамадстве самым пашыраным ёсць менавіта торбачка, жаночая торбачка, это найбольш пашыраны прадмет, бо іншыя падобныя прадметы называюцца іначай, ну, кейс, напрыклад, несесэрах і так далей. Гэтае слово выдатна адпавядае прадмету, які мы сёння аналізавалі і так уважліва разглядалі. Так, то жаночая торбачка ці дамская торбачка? Дакладна. І яшчэ пытанне. Не так даўно на сайце Баймова горача абмяркоўвалася пытанне. У якіх сітуацыях выкарыстоўваецца дзеяслоў «апрануць», а ў якіх «надзець»? Сапраўды, і дыскусія была гарачая, і пытанне не такое простае, як здаецца на першы пагляд. У традыцыйнай мове зыходна апрануць і вопратка, апранаха, усе гэтыя словы асацыяваліся з верхнёй адзежаю. Гэта кажух, напрыклад, гэта футра, гэта світка. На сённяшні дзень значэнне гэтага слова трошкі змясцілася. І часам гавораць ужо апрануць, напрыклад, летнік ці пінжак, апрануць кашулю. Інакш кажучы, ад верхняга адзення слова апрануць патрошку набліжаецца да цела, дазволю сабе такі вобраз. Аднак сказаць апрануць шкарпэткі, апрануць шапку, а як некаторыя гавораць, апрануць акуляры. Да такіх межаў слова апрануць не сягае. Гутарка толькі пра адзежу, калі мы гаворым ўсё ж такі пра футра, калі мы гаворым пра паліто, калі мы гаворым пра касцюм, бо гарнітур, пра астатнюю адзежу, ну, так скажам, больш інтымную, усё ж такі варта гаварыць «надзець». Тым больш недапушчальна нам ужываць слова «апрануць» да іншых прадметаў, якія абуваюцца, напрыклад, абутак. Нельга апрануць абутак, толькі абуць абутак, надзець абутак. І тое самае пра галаўны ўбор. Тым больш нельга апрануць акуляры, толькі надзець акуляры. Дзякую спадару Змітру. Дзякую вам, нашы гледачы. Заставаймася з моваю. Яна частка нас з вамі.